У сваёй заяве афіцыйны прадстаўнік следчага камітэту Александр Сухадольскі папярэдзіў патэнцыйных удзельнікаў святкавання Дня волі, што маски, кепкі і акуляры не дапамогуць захаваць анонимность. Современная методика позволяет идентифицировать личность каждого. Задействованный актив будет выявлен, действия квалифицированы в соответствии с Уголовным кодексом Республики Беларусь, привлечен к ответственности при необходимости с применением механизма специального производства и конфискации имущества на территории нашей страны. Менавіта сёлета Дзень волі святкуюць асабліва шырока. Не толькі дзень, а цэлы тыдзень. Усе імпрэзы можна знайсці на адной мапе – деньволі.com. Тут адлюстраваныя імпрэзы і акцыі, што пройдуць з нагоды Дня волі ў ЗША, Канадзе, а таксама еўрапейскіх краінах. Найбольш масавыя сустрэчы маюць адбыцца ў краінах-суседках – Польшчы, Літве і Украіне. Тут на 25 сакавіка запланаваныя мітынгі, кірмашы і форумы. На жаль, адзначыць Дзень волі ў Беларусі публічна сёлета таксама не атрымаецца. Рэжым Лукашэнкі пераследуе ўсіх, хто падтрымлівае ідэалы дэмакратыі і свабоды. Таму беларусам у Беларусі праваабаронцы раяць публічна ніяк не выказваць сваёй пазіцыі. А замест гэтага лепей ціха дапамагчы тым, хто мае цяпер у гэтым патрэбу. Я вось подумал, спадарства, то бок Лукашенко з ягонымі пагрозамі арэшнікам там з бомбай ягонай там кінуць туды-сюды. Ён не дыскрэдытуе Беларусь у замежжы, а беларусы, якія любяць Беларусь, хочуць свабоды, незалежнасці, еўрапейскай будучыні нашай краіне, яны дыскрэдытуюць. Все правильно я разумею? Пра гэта пагаворым з нашым госцем Олег Кулеша, суарганізатар святкавання Дня волі ў Варшаве. Прывітанне, Олег. Вітаю. Памятаю, што роўна год таму назад сидзелі ў гэтай жа студыі, тыя ж самыя пагрозы сыпаліся на адрас удзельнікаў Дня волі. І сёння тое самае. Як на гэта рэагаваць? Да і не толькі летась, і пазалетась таксама былі пагрозы, і пазалетась таксама яны абвешчвалі аб тым, што зроблена велізарная крымінальная справа, дзе яны знайшлі цэлых некалькі там тысяч удзельнікаў, і пры гэтым яны казалі, што 200 чалавек толькі прыйшло на святкаванне Дня волі. З Днём волі яны не змогуць весці барацьбу, таму што гэта наша нацыянальнае, гэта наша родное, гэта наша нараджэнне. Ну, але ёсць, перайдзем да нашага роднага, але ўсё-такі, каб ці ёсць нейкая рэакцыя на гэтай пагрозы ад следчага камітэту, ад лукашыстаў, з боку арганізатараў, магчыма, нейкія парады для ўдзельнікаў, таму што ведаем, Павел Северынец, ён раздае парады, там захоўваць ананімнасць, ці ёсць у варшаўскага аргкамітэту таксама нейкія? У варшаўскага камітэта таксама штосьці ёсць, і Павел Северынец, дарэчы, таксама з намі працуе. Безумоўна. Вось, таму мы стаім на адных поглядах, але ведаеце, беларусаў вучыць, як схаваціся ад рэжыма Лукашэнкі, марная справа, яны ўсё ведаюць. Гэта і шалі, гэта і маскі, гэта і акуляры. Але што тычыцца тых людзей, хто в Беларусі? На сённяшні дзень дакладна у нас інсайдерская інфармацыя, якая нам паступае ўвесь час, як мы называем, з зямлі, гаворыць аб тым, што все ічу, яны пасвабаждзены для прыняцця на Дзень волі тых людзей, якія толькі-толькі выйшлі з вязніц, выйшлі з-за кратаў. Гэта было і са мной таксама. І, напрыклад, бабруйская калонія нумар 2 яшчэ зрабіла больш-менш літасць, яна яшчэ не выпусціла ўсіх палітвязняў, якія ёсць па спісу, і пачне іх выпускаць пасля 25 числа. Я лічу, што з боку рэжыма Лукашэнкі гэта вялізная літасць, таму што інакш бы людзі проста адразу прыехалі в ічу. Хай яны лепш сустрэнуць Дзень волі у калоніях. Наколькі дзіка выглядаюць гэтыя нормы літасці ў сучасных беларускіх. Тое, што мы сидзім і аб гэтым гаворым, гэта дзейсна, гэта некая дзіч несусветная, але, на жаль, гэта так. І вось у Беларусі я бы параіў людзям быць асцярожней крышку. Я разумею тое, што зараз у Менску на вялізнай хвалі новая мода размаўляць па-беларуску. Я ведаю гэта, але 25 сакавіка дастаткова сказаць у тых мясцінах, дзе мала размаўляюць па-беларуску, проста вітаю. І гэта ўжо таксама святкаванне Дня волі. На мой погляд, так. Ведаеце, я, калі сустракаў Дзень волі ў бабруйскую калоніі, я всю ноч з некалькімі людзьмі
на жаль, я ніколі не скажу, хто яны, мы сидзелі, перапісвалі верш Богдановича. І кожны палітычны атрымаў у кішэню маленькі гэты вершык. Ён змог его прачытаць. Гэта, ну, разумееце, в калоніі гэта як рэвалюцыя. Гэта вельмі сур'ёзная справа. Зараз я магу сказаць, таму што все людзі ўжо на волі. Вось. Але мы і так рабілі. То бок у Беларусі сустракаць і таксама можна. Што тычыцца тут, у замежжы, яны будуць пагражаць і заўжды, таму што яны з гэтым не могуць даць рады. Давайте яшчэ паслухаем, раз мы ўжо узгадалі Павла Северынца, што ён, як ён рэагуе ўласна вось на гэтыя пагрозы следчага камітэту. Давайте паслухаем разам вашай увазе. Следчы камітэт робіць такія заявы штогод. Да іх беларусы ўжо прывыклі. Але таварышам са следчага камітэту і іншым, якія збіраюцца ідэнтыфікаваць удзельнікаў на Дзень волі, трэба памятаць. Яны ўвязаліся ў змаганне з цэлым народам, з беларускім народам. А гэта народ, які мае шматсотгадовыя партызанскія традыцыі. І таму гэтым таварышам трэба разумець, што ёсць спецыяльна навучаныя людзі, якія адсочваюць і іх дзейнасць і за мяжой, і ў самой Беларусі. Яны спрабуюць сапсаваць нам Дзень волі, не ўдасца. Нездарма кажуць, што гісторыя ідзе па спіралі, там падобнае вяртаецца на колы свая. Пад савецкай акупацыяй таксама ў Беларусі так схавана, па-партызанску адзначалі Дзень волі, а больш шырока, голасна за мяжою. Тому ж, уласна, да святкаванняў, якія рыхтуюцца, як, што плануецца, як будзе выглядаць. Зразумела, што Варшава гэта з'яўляецца топавае месца, дзе адбываецца самая главная імпрэза, якая вось вялізнае шэсце. І дзякуй Богу, што мы маем магчымасць адзін раз у год несці наш велізарны сцяг. Дарэчы, 330 метраў. 330 метраў. Яго паказваюць якраз. Дарэчы, гэты велізарны сцяг для таго, каб яго несці, патрэбна каля 900 чалавек. То бок, калі рэжым Лукашенка кажа, што прыйшло 200-300 чалавек, вы разумееце, што трэба памнажаць і на 25. І уся частка пачнецца галоўная на 16 гадзіне. Чаму так позна, гаспадар Олег? Дарэчы, это субота. Так, гэта субота, і чаму так позна? Вся справа ў тым, што мы абіралі такі дзень, каб было зручна больш-менш людзям адсвяткаваць у выходныя, але акурат у гэты дзень супадае на пляцы Замкова некалькі шэсцяў. І з боку паліцыі было прапанована крышку нам перанесці. Мы першапачаткова хацелі пачынаць о 14 гадзіне. Ну, прыйшлося перанесці на 2 гадзіны, крышачку пазней. Мажліва, гэта нават і лепш, таму што ў нас будзе стаяць і сцэна з цудоўнай падсветкаю. Але цемнее хутка, правда? Будзе падсветка. І так мы яшчэ не сустракалі. Добра, ці ёсць нейкая каардынацыя з іншымі, не толькі польскімі гарадамі, з іншымі краінамі, каб можна было прапанаваць беларусам у Беларусі сачыць за гэтым усім? Ужо сфарміраваўся цэлы велізарны штаб па ўсіх краінах свету. Туды шмат хто ўваходзіць у гэты штаб беларусаў са ўсяго свету. Там адбываецца абвесткі аб тым, што адбываецца, і гэта все будзе пазначана на мапе, гэта все можна будзе паглядзець, гэта можна будзе далучыцца, тым больш у нас існуе Белсат, які гэта все паказвае вельмі цудоўна. То бок з Беларусі можна будзе назіраць дакладна, бяспечна, што адбываецца. Але што тычыцца нас тут, то не гледзячы на тое, што праваабарончы цэнтр «Весна» пазначыў, што ў нас зараз 987 палітвязняў, ці 897, калі не памыляюся. Пасля апошняга вызвалення. Пасля апошняга вызвалення. То, па-першае, яшчэ не ўсе выйшлі. Па-другое, гэту лічбу трэба памножыць на 2. Па-трэцяе, нават калі там будзе адзін палітвязень, то трэба выходзіць дзеля таго, каб ён быў вызвалены. То бок гучанне Дня волі актуалі ўсе тыя, на сягонняшні дзень вельмі моцна актуальны, таму што на сягонняшні дзень Дзень волі гэта голас нашага народа, той, што сидзіць пад арыштам у рэжыма Лукашэнкі і Расійскай Федэрацыі, які знаходзіцца цалкам цэлы народ узняволены. І трэба дапамагчы яму, трэба рабіць гэта змаганне. Мы гэта можам зрабіць. Для нас гэта асаблівых высілкаў няма ніякіх.
Просто збираемся і выходзім. Олег, яшчэ такое пытанне наконт, у розных краінах, у кожнай краіне свае ўлады. Ці гэты голас беларусаў заўважны і для мясцовых уладаў, тому што калі браць Польшу, напрыклад, мы ведаем, што у Беластоку пачаліся святкаванні, і там і мясцовыя ўлады таксама выступалі. То бок ёсць такая вось кааперацыя. Што наконт Варшавы і наконт іншых магчымых? Я магчыма? хочу распавесці, што менавіта наш голас з'яўляецца вось гэтым. Менавіта праз тое, што беларусы выходзяць на плошчы, менавіта праз тое, што мы маем самы вялізны сцяг у еўразвязе беларускі. Мала хто заўважыў, але менавіта і украінцы, і палякі пачалі насіць свае сцягі на свае шэсця таксама, але пасля нашых сцягоў. Мы гэта першыя зрабілі тут пасля 20-го года ў Варшаве. Менавіта польскі бок і зацікаўлены, і будуць польскія выступоўцы таксама. І польскі бок вельмі пільна за гэтым сочыць. Мы дапамагаем змагацца польскай уладзе з беларускім рэжымам. Пакуль мы жывем на плошчы, мы не згінулі. Вось калі мы зайдзем, тады будзе беда. То бок ты выходзіш за беларусаў, за сваю краіну і за тых, хто сядзіць, і дапамагаеш, каб наша пытанне было на павесткі дня. Яно зараз заходзіць, тым больш з амерыканскімі трэкамі, яно вельмі моцна заходзіць. Таму што на захадзе такі погляд, калі амерыканцы ўсіх вызвалілі, то можа там і палітвязняў няма. Можа ўжо некі там скончыліся рэпрэсіі, некае плато. Нема гэтага ўсяго. Ад таго, што Лукашенко пачынае проста наўпрост з хат суда садзіць у хатніх хімікаў, і людзі не атрымаюць прызнанне палітвязямі, таму што хатнія хімікі не прызнаюцца, не зменшыліся рэпрэсіі. Ад таго, што іх будуць трымаць у СІЗА не 31 дзень, а 29, не зменшыліся рэпрэсіі. Яно не зменшылася, і мы голас з'яўляемся. Таму мала таго, што на сёння, і на будучыню гэта будзе актуальна. І для таго, каб мы потым з гэтым сцягам маглі шпацыраваць па Менску, яго выдаюць толькі адзін раз у год нам. Адзін раз у год. Дарэчы, дзе знаходзіцца сцяг? На захаванні ён знаходзіцца ў музеі вольнай Беларусі, і музей вольнай Беларусі таксама з'яўляецца саўдзельнікам у правядзення. Уже загаварылі крымінальнай лексікай, гаспадар. Ну, выбачайце. Саўдзельнікам. Олег, кожны год так здараецца, што на падобных мерапрыемствах выбіраюць, гучаць нейкі пасыл, нейкі лозунг галоўны. У прыватнасці, калі я нічого не блытаю, Святлана Ціхановская заклікала сёлета, прынамсі ў Кіеве, адсвяткаваць пад лозунгам салідарнасці з Украінай. Я магу блытаць, магчыма, это агулам. Ці можна падрабязней, пад якім сёлета лозунгам, галоўным такім пасылам, што сёння галоўнае будзе гучаць? Я думаю, што на сённяшні дзень будзе такі пасыл, што мы павяртаемся да нашай гістарычнай высновы. Мы так падрыхтавалі праграму, дарэчы, будуць вельмі цікавыя выступоўцы, і будуць і гістарычныя клубы, і нашы дудары, якія заўжды нас кожны год падтрымліваюць. І будзе Шума, і будзе Кацярына Ваданосава. Наша вядоўца, дарэчы, белсатаўская. Так, і мы гэта ўсё паспрабавалі зрабіць і так, каб крышачку заглянуць у нашыя вытокі. То бок можна прыходзіць цэлымі сем'ямі з дзецьмі, у тым ліку будзе што паказаць, што распавесці. А вы ведаеце, якая самая каштоўная фатаграфія ў кожнага беларуса, калі его сям'я мае дзяцей, калі яны бегуць пад гэтым вялізным сцягам? Яна ж дзейсна відовішная. Гэта назаўжды. У арганізатараў ёсць адмысловы фатограф, который будзе... У нас ёсць адмысловы фатограф, і у нас ёсць людзі, якія... І ёсць, дарэчы, акрэдытаваныя ж журналісты і гэтак далей, але наш фатограф яго все ведаюць, ён дапамагае нам, і калі што, мы можам дапамагчы зрабіць якасныя фота. Я спадзяюся таксама, што пытанне бяспекі будзе на часе гэтых акцыяў таксама вамі прадугледжанае. Так, для гэтага у нас распрацавана цэлая праграма, і ёсць пагадненне з польскай паліцыяй, з польскім бокам. У нас існуюць пэўная валантэрская ахова, якая дакладна на прафесійным узросце займаецца тым, каб адсочваць і каб не было розных непрыемных сітуацый альбо нейкіх правакацый ці штосьці такое. І
Прыватная бяспека, ну, выбачайце, я тут скажу проста, людзі, якія перажылі 20-й год в Беларусі, іх бессэнсоўна чамусьці вучыць, яны ўсё разумеюць.